19 траўня а поўдні скончыцца галасаванне ў прадстаўнічы орган беларускай апазіцыі каардынацыйную раду. Частка кандыдатаў і актывістаў заахвочваюць усё ж далучыцца да працэсу і аддаць голас за адзін з 9 спісаў. Іншыя крытыкуюць і самую КР, і тое, як арганізаваныя гэтыя выбары, а сілавікі страшаць жыхароў Беларусі арыштамі за ўдзел у галасаванні. За хадою працэсу сочыць Юлія Цяльпук. Праз 42 гадзіны перастане працаваць старонка і мабільная аплікацыя, праз якія можна галасаваць на новы склад каардынацыйнай рады. Онлайн-выбары фармальна стартавалі 11 траўня ўвечары, аднак праз тэхнічныя збоі і DDoS-атакі паўнавартаснае галасаванне фактычна пачалося 12 траўня. На гэты момант яўка склала 1570 галасоў. Паколькі ў КР балатуецца 174 асобы, то на аднаго кандыдата пакуль прыходзіцца 9 выбарнікаў. Магло быць больш, калі б не перашкоды асобаў, зацікаўленых сарваць працэс. З першага дня сайт для галасавання зазнае атакі дзясяткамі мільярдаў ботаў, якія паспяхова імітуюць унікальных карыстальнікаў. Каманда арганізатара галасавання Паўла Лібера ацэньвае выдаткі нападнікаў у сотні тысяч еўраў. Частично уже и Google, и представители Amazon, они изучают эти случаи, потому что даже для них эта атака выглядит аномально большой. Они прям смотрят на наши графики, где показано, что 90% трафика пропущено, и не верят. Хотя это их же система. Бачите, какие моцные вороги у вас? Слушайте, они готовились, и они не просто готовились, они готовы были потратить много ресурсов на это. У КР мяркуюць, што гэта дзеянне беларускіх спецслужбаў, якія вядуць кампанію запалохвання ахвочых прагаласаваць у Беларусі і зрываюць яўку. Звязаныя з сілавікамі ТГ-каналы выставілі відэаролікі, нібыта затрыманых за ўдзел у выбарах. Праўдзівыя гэтыя здымкі ці пастановачныя, пакуль невядома. Их могли определить при нескольких условиях. Первое – это люди, которые осознанно не включали VPN, и был обнаружен их заход на сайт, например. И тогда к ним могли приехать. Но, опять же, заход на сайт, он же никак не говорит о том, что человек проголосовал. Кликнул случайно на ссылку в интернете, увидел, что там какой-то координационный совет закрыл. Да? VPN, рэжым інкогніта і выдаленне гісторыі праглядаў з браўзера, рэцэпт бяспекі з інструкцыі да галасавання. Чалец выбарчай камісіі і IT-адмысловец Пятро Маркелаў закінуў арганізатарам выбараў, што яны не здолелі дастаткова пераканаць людзей у бяспецы платформы. Сістэма не прайшла незалежнага правярання. Некуды спяшаюцца кіраўніцтва каардынацыйнай рады, каб правесці гэтыя выбары ў тэрміны. Тая платформа, якая працуе зараз, яна просто не адпавядае таму тэхнічнаму заданню, якое было зацверджана выбарчай камісіяй. Все гэтыя прыкладанні, якія выкарыстоўваюцца для выбарчага працэсу, яны павінны праходзіць хоць нейкі аўдыт. Захадзе паглядзець на код гэтага прыкладання, на то, як гэтае прыкладанне, аплікацыя будзе разгортвацца, але гэты код ён не з'яўляецца на дадзены момант публічным. Калі б коды адкрылі, хакерам было б яшчэ прасцей атакаваць, абараняецца Павел Лібер. У любым выпадку такая атмасфера не спрыяе яўцы на выбарах беларусаў, што жывуць на радзіме. Але ж ці бяспека галоўная прычына? Пытанне, чаму не галасуюць беларусы, якія жывуць у вольных краінах і не баяцца рэпрэсіяў. Паводле сярэдніх ацэнак, гэта паўмільёна асобаў, што з'ехалі пасля 2020 і 2022 гадоў і надаюцца на апазіцыйны электарат. 3 гады таму у марафоне салідарнасці прымала ўдзел каля 11 500 індывідуальных ахвярадаўцаў, то зараз зборы падтрымлівае на парадак меншая колькасць людзей. Вулічныя акцыі пратэста па-за межамі Беларусі ізноў-такі ў разы збіраюць менш людзей. Таму дзіўна было б спадзявацца, што і ў такой сітуацыі, як выбары ў каардынацыйную раду, не адбудзецца спад удзелу. Цягам некалькіх гадоў у эміграцыі многія беларусы пераключыліся на будаванне новага жыцця, і палітычная мабілізацыя аслабла. Іншыя паспелі расчаравацца. З дэмакратычных ініцыятываў выцякалі звесткі, знікалі людзі і грошы. Крытыкі каардынацыйнай рады кажуць пра яе абмежаваны ўплыў на рэальную палітыку. Але тым не менш мы гаворым пра захаванне дэмакратычнага ядра, бо я магу правесці аналогію і з Беларусю да 2020 года, калі на акцыі пратэста нават дазволеныя, на той жа дзень волі ў Мінску мы не маглі сабраць і 1000 чалавек. У Варшаве, дарэчы, збіраем да гэтага часу, але параўнайце, колькі беларусаў пражывае у Мінску, а колькі беларусаў пражывае у той жа самай 2-мільённай Варшаве. Таму патэнцыял ёсць.
Галоўнае пытанне гэтых выбараў, ці прываблівая каардынацыйная рада патэнцыйных выбарнікаў. Папярэднія вынікі выбаркам абяцала агучыць на заўтра пасля закрыцця галасавання. А канчатковае зацверджанне будзе 25 траўня. Юлія Цяльпук, Белсат. Алена Прыходзька, старшыня выбарчай камісіі каардынацыйнай рады. Спадарня Алена, вітаю. Ужо адразу папраўляеце нас. Скажаце, што Прывітанне, так. будуць агучаныя вынікі адразу ж, так? Папярэднія. Па заканчэнню галасавання, то бок аўторак 12:00. 12:00 па менскім часе, 11 па СЭР. Цэнтральна-еўрапейскім Так, часе. так. І папярэднія вынікі будуць агучаны адразу, і адразу будзе праведзена жараб'ёўка. А ўжо канчатковыя вынікі будуць зацверджаны... А жараб'ёўка наконт чаго это? Размеркаванне мандатаў. Окей. Слухайце, пра тое, што ўвогуле адбываецца зараз з гэтымі выбарамі, а канкрэтна пра яўку, так? Я хочу крышку пазней у вас запытацца. Пакуль што апошнія якія навіны, таму што учора нашы журналісты наведалі брыфінг, дзе вы распавялі пра вялікую колькасць DDoS-атакаў. Як праходзіць галасаванне на дадзеную хвіліну? Вось, прынамсі, сёння вельмі такі спакойны дзень, і гэта можна бачыць і па актыўнасці. Сёння атакі, яны не сканчаюцца. Сёння, вось, перад тым, як я ехала да вас на эфір, я скамунікавала з Пашам Ліберам, ён сказаў, што сёння так нармальна, каля 50 мільёнаў. То бок 50 мільёнаў гэта ўжо тое, што ніякай пагрозы не нясе і ніяк не запавальняе працу платформы, што вельмі важна. А вось учора быў момант, калі атакавалі платформу в Агдоне. Гэта непасрэдна той правайдер, які займаецца рахаваннем лічбаў. Вось калі мы бачым гэты счётчик, калі лічбы змяняюцца, вось за гэта адказвае платформа в Агдоне. Учора яна была атакаваная. Так, і вы казалі ў тым ліку, што немагчыма было спраўдзіць гэта. Немагчыма было пабачыць, як змяняюцца лічбы. То бок платформа працавала, людзі заходзілі, галасавалі, а лічба з пэўны час, там дзесьці, я думаю, каля 3 гадзін, гэта лічба заставалася нязменнай, таму што в Агдоне вырашала праблему з тым, што ўжо непасрэдна іх атакавалі. Спадарня Алена, па апошнім дадзеным 1620 чалавек прагаласавала. Вось на дадзены момант. Так, гэта за непоўныя 6 дзён, 5, крышачку больше. То бок ні Кац, ні Варламаў не дапамаглі палепшыць яўку. Тут, слухайце, не магу такую наўпростую карэляцыю правесці. Можа, і дапамаглі. Можа, і не, ніхто не ведае, але, так, яўка нізкая. І мы гэта адзначалі адразу. І я спадзяюся, што, можа, вось за гэтыя дні, калі ўжо ўсё ж такі падаецца, мы здужылі вось гэты такі моцны наплыў, можа, ўсё ж такі, 1002 будзе. Але вы ведаеце, што сама па сабе яўка нізкая, і тут мы не можам сказаць, што гэта толькі праз тэхнічныя збоі. Ці гэта не прычына прызнаць выбары несапраўднымі, праз вельмі нізкую яўку? Гэта нельга назваць наўпроставай прычынай, таму што ў нас няма парога. То бок у нас не было ніякіх там мінімальных ці максімальных лічбаў. Калі 200 чалавек прагаласавала, 100 чалавек? Вось учора, акурат на тым брыфінгу, які вы ўзгадвалі учора, спікер каардынацыйнай рады Артём Брухан сказаў, нават калі б 200 чалавек прагаласавала, мы б зацвердзілі. Вось выбары адбыліся, 200 чалавек прагаласавала. То бок у межах адсутнасці увогуле будзе якой столі, мінімальнай ці максімальнай, мы не ставім такі. Але не да вас, напэўна, пытанне, як да кіраўніцы выбарчай камісіі, а хутчэй да чальцоў каардынацыйнай рады, наколькі яна будзе рэпрэзентатыўнай, нават калі прагаласуе 2000 чалавек да гэтага ж аўторку, так? Той же ж Артём Брухан, спікер каардынацыйнай рады, заявіў пра тое, што неабходна рэфармаваць каардынацыйную раду. Як вы гэта бачыце? Вы бачыце нейкія... Я згодна цалкам. І прынамсі па тым, як падрыхтаваны гэтыя выбары, я таксама лічу, што гэтыя рэформы патрэбны. І вось сябра камісіі Пётр Маркелаў падрыхтаваў драфт па гэтым пытанні. Ён яго ўзгадніў ўжо з Паўлам Ліберам, зараз мы ўзгадняем з камісіяй. Я думаю, што фінальны дакумент таксама мы прапануем каардынацыйнай радзе менавіта ў рэчышчы таго, як зрабіць так, каб наступныя выбары, калі яны іх плануюць усё ж такі рабіць, а учора гучалі, на жаль, такія меркаванні, што можа ўжо проста будзем прызначаць. Для мяне, шчыра кажучы, гэта такі стэп-бэк.
Ну, а навошта тады былі ўсе гэтыя здабыткі дэмакратычныя, навошта былі такія ахвяры, каб потым проста сказаць, што ну, выбачайце, зараз мы адзін аднаго будзем прызначаць. Прычына нізкай яўкі не толькі вось у запужванні людзей, не толькі ў гэтых кібератаках, DDoS-атаках, але хіба яшчэ ў апалітычнасці самых выбарнікаў. Нібыта усе спадзяваліся на тое, што беларуская дыяспара актыўна будзе галасаваць у замежжы. Але чаго, на ваш погляд, чаго асабліва не хапіла беларусам, каб іх матываваць на тое, каб яны маглі прагаласаваць, знаходзячыся тут бяспечна ў розных еўрапейскіх краінах? Ну, самае такое першы адказ інфармаванасці не хапіла. Шмат беларусаў, вось як справядліва ў вашым сюжэце было адзначана, людзі жывуць сваё ўласнае жыццё. Яны не сочаць за навінамі, можа яны нават асабліва не чытаюць або ўжо зрэдку чытаюць там нейкія незалежныя СМІ. І ніхто да гэтых людзей не звяртаўся. То бок да патэнцыйных выбаршчыкаў іх ніхто не прывабліваў, не інфармаваў, не узбуджаў, там, разумееце, што людзі чулі, хутчэй за ўсё, гэта можа нейкія канфліктныя сітуацыі, якія ну, не спрыяюць ніякім чынам, так, прывабнасці выбараў альбо каардынацыйнай рады. Ну і, на жаль, гэта ўсё. І гэта, дарэчы, пытанне да падрыхтоўкі, таму што да выбараў трэба было рыхтавацца, ну, прынамсі, за год, і за год вось да гэтых людзей даносіць, што, глядзіце, праз год у нас будуць выбары, а вось, ну, сачыце за тым-то, можа прапаноўваць. Ну, то бок, інфармацыйнай кампаніі не было ніякай. Я сёння зайшоў у афіцыйны тэлеграм-канал Каардынацыйнай рады і там пабачыў перапосты з відэаролікамі альбо з фотаздымкамі розных спісаў, там наступ руху латушкі з заклікам галасаваць за іх на гэтых выбарах. Але ці гэта, дарэчы, калі галасаванне яшчэ не скончылася, оно ідзе, ну, в прынцыпе, у працэсе самой выбарчай кампаніі, у працэсе галасавання заклікаць за кагосьці галасаваць? У нас няма ніякіх агітацыйных абмежаванняў, нават няма апошняга дня цішыні, як гэта ну, у звычайных умовах прынята. Менавіта таму, што ўсе разумеюць, што вельмі бракуе інфармацыйнай кампаніі. У прынцыпе, вельмі бракуе рэкламы і выбараў, і саміх спісаў. Таму абмежаванняў агітацыйных няма, ну, апрача таго, каб яны проста ўсё ж такі прытрымліваліся здаровага глузду, ну і нейкіх правілаў там этыкі, бяспекі. Не ведаю, спадарня Аліна, ці вы сачылі за дэбатамі, якія ладзіў Белсат, вось акурат паміж выбарчымі спісамі, адзін з прадстаўнікоў спісаў не змог даехаць, але, можа быць, вам чагосьці бракавала, чагосьці вы як бы пабачылі, ну, намагаліся як бы па нейкім стандартам праводзіць гэтыя дэбаты, але ці сапраўды яны маглі нейкім чынам зацікавіць беларусаў і як бы іх схіліць да таго, каб прагаласаваць, бо я не пабачыў вось такой рэакцыі. Да арганізацыі дэбатаў і якасці іх у мяне пытанняў няма, таму што гэта былі дэбаты на добрым узроўні, і, дарэчы, дзякуй Белсату, і мінулыя дэбаты былі вельмі добрыя, і гэты. Што тычыцца, ведаеце, я зараз пры сваім мандаце не магу даваць ніякіх палітычных ацэнак, так, выбарчым спісам, альбо кагосьці вылучаць, а кагосьці там крытыкаваць, так, таму я тут устрымаюся ад такога кшталту ацэнак, але я магу агулам сказаць, чаго ўсім нам не хапае, дык гэта таго, што галоўны дакор да ўсіх, а што практычна вось вы можаце зрабіць для мяне, там, так, для канкрэтнай беларускі, у выгнанні, я ўжо не кажу пра беларусаў Беларусі, нават таму што гэта, ну, увогуле ўжо там фантазійна. І вось адказу на гэтае пытанне амаль ні ў кога няма. І гэта і слабое месца, і таксама слабое месца у тым, каб калі б можа загадзя была падрыхтавана піар-кампанія і падрыхтаваныя адказы на гэтыя пытанні, то, можа б, гэта ўсё было б, ну, скажам так, не так слаба выглядала. А калі б, напрыклад, у гэтай кампаніі ўдзельнічалі нейкія, ну, знакавыя палітыкі з бэкграунда 20-го года, былыя палітвязні, напрыклад, Марыя Калеснікова, Віктор Бабарыка, Сергей Ціхановскі, ці гэта падвысіла нейкую цікавасць у беларусаў да гэтай выбарчай кампаніі?
Ну, у мяне тут акурат няма ніякага энтузіазму на гэты конт, таму што я сачу, напрыклад, за сацыяльнымі сеткамі гэтых знакамітых людзей, і я не бачу там нейкага такого вау-эфекта альбо нейкага такога яднання вакол іх, тых людзей, тых іх былых паплечнікаў, якія ішлі за імі ў 20-м годзе. Ну, гэта былі сотні тысяч людзей, я нагадаю. Гэта была вельмі вялікая колькасць людзей. Зараз гэтага няма, нават з такімі людзьмі. Ну і гэта можа таму, што і самім гэтым лідарам пакуль што няма што прапанаваць. Няма што прапанаваць беларусам. То бок так, іх унёсак бясспрэчны, яны як гістарычныя фігуры, яны сваё месца ў гісторыі занялі, але як палітыкі пакуль яны не здабылі той палітычны капітал, які мог бы іх рухаць наперад, ужо як лідараў, якія могуць нешта прапанаваць і кудысьці весці, куды. Спадарня Лена, вот не так шмат часу застаецца до конца нашай размовы і не так шмат часу до конца гэтых выбараў. Чаго вы, як старшыня выбарчай камісіі, чакалі? Ну, в прынцыпе, ад самога галасавання ўжо не ведаю, у якім сэнсе можна чагосьці чакаць новага, але прынамсі вы казалі пра вельмі дарагую акцыю супраць гэтых выбараў, зладжаную уладамі Беларусі альбо нейкімі людзьмі, звязанымі са спецслужбамі Беларусі. Ці вы чакаеце нейкае іншае развязанне сітуацыі? Я перадбачаю, што яны ўсё ж такі яшчэ не скончылі, не гледзячы на тое, што мы бачым, што DDoS-атакі сталі слабей, але ўзмацнілася інфармацыйная кампанія. Нам дасылаюць пагрозы, якія людзі атрымліваюць у асобкі. Яны так вось... Прадстаўнікі спісаў, так? Так, прадстаўнікі спісаў, проста грамадзяне ім там пішуць, мы ведаем, ты прагаласаваў, там, і, ну, гэта такія абразлівага кшталту пагрозы. Вось, то я думаю, я ўсё ж таки чакаю, што будзе яшчэ нейкая правакацыя і постфактум. Таксама будуць правакацыі, ну, прынамсі, каб прызнаць, што там ці то былі фальсіфікацыі, ці то проста будуць абражаць, ну што там 2000 чалавек прагаласавала, гэта, ну, проста смешна. То, і, на жаль, яны падрыхтаваліся да гэтых выбараў лепш за нас. Больш сур'ёзны падыход, скажем так.